Доброй раніцы ўсім. Сёння нядзеля, прыехалі ў касцёл, святую імшу. Сёння распачынаецца першы дзень адвенту посту. У літургії костьола розпочався період, який характеризується чеканням Пана. Об гэтым чаканні мы можем разважаць у розных аспектах, перадусім у аспекце чакання, якое церпілася у сэрцах людзей часоў Старога Запавету, якія чакалі прыйсця Месіі і Збаўцы. Таксама адвентавае чаканне закранае і парузію, другое прыйсце Хрыста напрыканцы вякоў. Божае Слова ў гэты перыяд адкрывае вельмі шмат прароцтваў, дзе распавядаецца аб прыйсці Езуса Месіі, каб у нашых сэрцах абудзіць трывалую надзею, моцнае прагненне і патрэбу Бога. Абяцанні, якія змяшчаюцца ў прароцтвах Старога Запавету, рэалізоўваюцца праз таямніцу уцелаўлення і нараджэння Сына Божага Езуса Хрыста. Такім чынам, чаканне Старога Запавету цалкам адлюстроўваецца ў новым. Сёння літургія Слова заахвочвае нас да адчування, да гатоўнасці да прыйсця Пана, спаткання з ім, каб навучыцца яго шляхам. Гэтая думка вельмі выразна бачная ў першым чытанні з кнігі прарока Ісаі. «Прыйдзіце і ўзыдзем на гару Пана, і навучыць ён нас сваім шляхам». Молимся за святого Отца, как Христос, прыйсця, якого мы чакаем, напаўняў яго сваім спакоем. Цябе просім. Молимся за наш народ, каб ён клапаціўся аб захоўванні веры і нястомна паглыбляў яе. Цябе просім. Молимся за моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве. Цябе просім. Молимся за наших памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб атрымалі яны спакой і вечнае жыццё з Богом. Цябе просім. Молимся за нас, тут собраних, каб перыяд адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Хрыстом. Цябе просім.